Евангелие паводле Лукі. У першы дзень тыдня на досвідку жанчыны прыйшлі да магілы, несучы падрыхтаваныя пахучыя алеі, але знайшлі, што камень адсунуты ад магілы. І, увайшоўшы, не знайшлі цела пана Езуса. Калі яны стаялі ў разгубленасці, раптам з'явіліся перад імі два мужы у бліскучым адзенні. Напалоханыя жанчыны схілілі твары свае да зямлі, а тыя сказалі ім: «Чаму вы шукаеце жывога сярод мёртвых? Яго тут няма. Ён уваскрос. Успомніце, як ён сказаў вам, калі быў яшчэ ў Галілеі, што сын чалавечы павінен быць выдадзены ў рукі грэшнікаў і укрыжаваны, але на трэці дзень уваскрэсне». І узгадалі яны словы ягоныя і, вярнуўшыся ад магілы, расказалі гэта ўсё 11 і ўсім астатнім. Гэта былі Марыя Магдалена, Яна і Марыя, маці Якуба, ды іншыя, што былі з імі, якія казалі пра гэта апосталам. Але словы гэтыя здаліся ім пустымі і не верылі ім. Але Пётр устаў і пабег да магілы. Зазірнуўшы, убачыў там толькі палотны і вярнуўся да сябе, здзіўляючыся таму, што сталася.